Вось я пред табою знов молюся, б'ю поклон. Хай гэты дзень будзе твоим, любов'ю мне святи. Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Святые мученики пролили кровь за Христа на земле и тому отрымали вечную узнагороду в небе. Гэтымі словамі антыфона на ўваход пачынаем святую мшу, калі касцёл успамінае святых Андрэя Кім, Таэгона, святара і Паўла Хон Хасана і паплечнікаў, мученікаў з Карэі. І за іх заступніцтвам прадставім Пану Богу нашыя просьбы, інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці усе нашыя просьбы, інтэнцыі, якія заносім пра трон Божий, усклікаючы заступніцтва Найсвяцейшай Маці Божай Яснагурскай. Асабліва будзем маліцца, як падзяка Пану Богу за перажытыя 85 гадоў для Дануты з просьбай о патрэбнай ласкі, здароўя, апеку Маці Божай Яснагурскай на далейшыя гады жыцця для яе і для ўсёй сям'і. А мы перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб маглі з чыстым сэрцам скласці Найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, даведзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами.
Молимся. Боже наш Отче, с Твоей ласки все больше людей во всем свете становятся Твоими усыновленными детьми. Учениками завсёды были верными Тебе. З допомогою і по прикладу святих мучеників Андрея Павла і Поплечників, кров яких стала насінням християнства у Кореї, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоєго Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог просуся веки вічные. Читання першого послання святого апостола Павла до Тимофея. Милованы, перед Богом, який дає життя усьому, і перед Єсусом Христом, який дав перед Понтієм Пілатом добре свідчення, наказую тебе заховувати заповідь чистої, беззаганної, аж до об'явлення Пана нашого Єсуса Христа, який в свій час покаже щасливий і один і моцний король над королями і пан над панами, один і несмиротний, який живе у недоступному світлі, якого ніхто із людей не бачив і бачить не може. Йому пошана і вічна моць. Амин. Это Слово Божье. Пану Богу. Станьте перед Паном с радостным спевом, станьте перед Паном с радостным спевом, ускликай Пану уся земля, с радостью служите Пану, станьте перед Яго обличчям, с радостным спевом, станьте перед Паном, с радостным спевом, ведайте, что Пан есть Богом, Ён стварыў нас, і мы ягоныя, мы Яго народ, і овечки Ягонай паствы. Станьте перед Паном с радостным спевом, уваходьте у брамы Яго с подякою, на дзядзінцы Ягоныя с похвалою. Прославляйте и благословьте Яго імя, бо Пан есть добрый, навеки Ягоная милосердность, и верность Яго с поколения в поколение. Станьте перед Паном с радостным спевом. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Благословленные, хто у добрым и чистым сердце заховує Слово Божие и приносить у терпливости плод. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тебе, Пане. У той час, калі сабраўся вялікі натоўп, і людзі з асобных гарадоў прыходзілі да Езуса, ён расказваў прыпавесць. Выйшаў себед сеяць зерне сваё. Калі сеяў, адно ўпала пры дарозе, і было патаптана, і птушкі нябесныя паклявалі яго. Другое ўпала на скалу, і, узышоўшы, засохла, бо не мела вільгаці. Іншая ж упала між церняў і разам вырасла, але церні заглушылі яго, а іншая упала на добрую зямлю, і калі ўзышло, прынесла плён у 100 разоў большы. Кажучы гэта,
Езус заклікаў: «Хто мае вушы, каб слухаць, няхай слухае». І пыталіся ў яго вучні ягоныя, што значыць гэтая прыпавесць. Ён сказаў ім: «Вам дадзена пазнаць таямніцу валадарства Божага, а да астатніх я гавару ў прыпавесцях, каб гледзячы не бачылі, іх слухаючы не разумелі». Вось што азначае гэта прыпавесць. Зерне – гэта Слова Божае. Што пры дарозе гэта тыя, хто слухае, але потым прыходзіць д'ябал і забірае слова з іхніх сэрца, каб не паверылі і не збавіліся. Што на скале гэта тыя, хто пачуе і з радасцю прымае слова, аднак не мае каранёў. Яны вераць часова, а ў пару выпрабавання адыходзяць. Што ўпала ў церні, гэта тыя, хто пачуў, аднак клапоты, багацце і уцехі жыцця паглынаюць іх, і яны не прыносяць плёну. А што на добрай зямлі, гэта тыя, хто, пачуўшы слова, захоўвае яго ў добрым і чыстым сэрцы і прыносіць у цярпялівасці плён. Гэта слова Пана. Прысядзьце, калі ласка. Умілаваны ў Хрысце Пану, браты і сёстры, перад хвілінаю мы чулі Божае Слова, Божую навуку. Мы прыходзім у нашу святыню, каб слухаць гэтай добрай навіны. Некаторыя з нас прыходзяць штодзённа, хтосьці прыходзіць кожную нядзелю. І вось сённяшняя навука, яна накіроўваецца да кожнага з нас. Вучні пытаюцца, чы гэта нам кажаш, чы усім? Як распазнаць тваю прыпавесць? Здаецца, што навука Езуса Хрыста цяжкая. А на самой справе Езус Христос звяртаецца ў вельмі простых словах. Хоць бы і сёння, у сённяшняй прыпавесці. Ён кажа праз слова як насенне, як зерне, якое сейбіт сея. Одно зерне падае там, дзе нема глебы. Гэтае зерне гіне. Бо хоць мы, слухаючы Слова Божае, чы прымаем яго, ёсць тыя, хто прыходзіць, каб быць проста слухацелем, паслухаўшы, адыходзіць і жыве сваім жыццём, як быццам Бога няма ў жыцці. Д'ябал забірае гэтае слова, нішчыць душу чалавечую. І чалавек зміраецца з гэтым, прымае гэта як быццам так павінна быць. Другое слова падае на глебу, дзе ёсць скала. Там троха глебы. Так, я з радасцю прымаю гэтае Божае Слова, але як прыходзіць цярпенне, смутак, хвароба, я пачынаю Бога адкідваць, пачынаю праклінаць, пачынаю наракаць, Бога нема, гэта мяне спаткала. І гэтая Божая ласка гіне,
у чалавеку. Гэта мой выбар. Я Бога адкідваю. Я так вырашыў, бо няма давер'я. Няма давер'я у Божую ласку. Я вырашыў толькі пахіляцца на уласную моц, на уласную сілу, на сваю выстачальнасць. І Пан Бог нічога не можа зрабіць. Ёсць людзі, якія таксама прымаюць Божую волю, але яго заглушае жыццё штодзённае, бегатня. Я не маю часу, бо праца, бо сям'я, бо трэба адпачыць. Гэта тыя людзі, якія проста жывуць штодзённым жыццём. Пан Бог таксама нічога не можа зарабіць. І вось маленькая глеба. Тыя, хто можа прыняць Божае Слова. Тыя простыя духам. Тыя, хто благаслаўлёныя, кажа Езус Христос. Тыя, хто даручаюць сваё жыццё Пану Богу. Яны адчыняюць свае сэрцы на Божую ласку. Прымаюць з удзячнасцю і радасць, і смутак, боль, і адначасова гэтыя радасці жыцця штодзённага. Яны адчыняюць свае сэрцы на гэтую Божую благадаць. І Езус кажа, яны будуць 100-крат адораныя Божай ласкай, бо яны даручыліся Богу. Яны адчынілі свае сэрцы і даверыліся. Гэта маленькая частка, да якой з гэтых я магу сябе падчыніць. Да якіх з гэтых, што сёння Езус Христос кажа, я магу сябе даручыць. Выбар за мною. Чи я даверуся Пану Богу, чи я адчыню свае сэрца на Божую ласку і прыму Яго міласэрнасць. Чи я гатовы з удзячнасцю прыняць Божую ласку, якая нясе не толькі ў слове, але таксама і ў чыне. Мы можам адчыніць нашы сэрцы на Божую міласэрнасць у сакраменце паяднання, у сакраменце Еўхарыстыі, калі з верай і давер'ем адчыняю сваё сэрца на гэтую Божую ласку. Чи я прагну гэтай Божай міласэрнасці? Няхай кожны з нас адкажа самому сабе, а адказам няхай будзе маё удзельніцтва ў гэтай Еўхарыстыі. Аман. Праз пасрэдніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, якая заступаецца за нас, з давер'ем прадставім Богу нашыя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб ён нястомна сведчыў о Божай любові і міласэрнасці. Цябе просім. Молімся за ўсіх, каго касцёл паслаў абвяшчаць Божае Слова, каб іх жыццё было згоднае з запаведзямі. Цябе просім. Молімся за людзей, якія цікавяцца асобаю Езуса Хрыста, але не вераць у Яго змёртвых паўстанне, каб яны атрымалі святло веры. Цябе просім.
Молімся за хворых, якім не хапае належнай апекі і ўвагі, каб Бог паслаў да іх добрых і спагадлівых людзей. Цябе просім. Молімся ва ўсіх нашых просьбах і інтэнцыях за нас тут сабраных, каб мы памяталі аб нашых дабрадзеях і ўмелі ім дзякаваць. Цябе просім. Усемагутны Божа, Твоё спардвечнае Слова, Езус Христус, прабывае сярод нас. Няхай вера ў гэтую праўду пераменіць нашае жыццё і ўчыніць нас удзельнікам Твоёй бяспекі. Праз Христа Пана нашага. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Тобі честь даті. Прийми ти наші просьби низкие, за нас молися. Вітай, Марія, о Пані наша, між херубимов, почуй моленье неба княгиня, что иде пред стопы Твои святые, за нас молися. Вітай, Марія. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог і Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Усемогутный Боже, узглянь милостиво на ахвяры, дары Твоего народа и про заступництво святых мучеников учини, каб мы сами могли стать приемною Тебе ахвярой, деля збавления усяго свету, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. З Духом Твоїм Угору серці. зносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз мучаніцтва святых паказаў цуды сваёй ласкі, бо яны, наследуючы Хрыста, уславілі Твоё імя, праліўшы кроў за веру. Па Твоей волі моц выяўляецца ў слабасці. Ты умацоўваеш слабых людзей, каб яны сведчылі аб веры праз Хрыста Пана нашага. Таму з анёламі ў небе мы праслаўляем Цябе на зямлі, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб
і падзяку табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твое прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючы цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Архангелам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча Усемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Мы атрымалі Духа Святога, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас от усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялога неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего,
і будь ласкавы згодна з тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. З духом твоїм. Перадайце ближнему знак супакою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленая, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты вошел до меня, але скажи только слова, и будь оздоровлена душа моя. Душа моя. По Твоей приходим двери, щирым сердцем полной веры, что под видом скрытых хлеба Ты есть Бог правдивый з неба. Зразуметь нам трудно это, каб Сын Божий, Збавца свету, аж так скрыўся ўсім на дива, і ў хостыі жыў правдзіва. Милость Бога заяснела, як змяніў хлеб сваё тело, нам пакінуў спажываці, каб праз гэта нас збаўляці. Несмяротны, моцны Божа, зразумець Цябе хто можа. Ты для грэшных справядлівы і для добрых милостивы. Хоть анёлы ў небе близко пред Тобою паўшы нізка, сцяж на твар Твой спаглядаюць, чым ёсць Бог, аднак не знаюць. Открый мои вочы, каб бачыць Иисуса, Яго полюбіў я, ближей стать имкнуся. Открый мои уши, каб мог Яго слухать. Открый мое сердце, познать дай Иисуса. Молимся. Пане наш Боже, умацаваная eucharystycznym посилкам, у день успомину святых мучеников покорно Тебе просим, учини, каб мы заўсёды были верными Христу и у Костёле служили справе збавлення усього свету.
Праз Христа Пана нашого. Amen. Пасля благословлення яшчэ занесем наши просьбы до Бога за заступництвом Найсвятейшей Панны Марии. Примите Божие благословенство. Пан с вами. I z duchem Twoim. Niechaj was błogosławić Bóg Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите у спокоя Христа. Dziękuję Panu Bogu. Gwiazdo śliczna, wspaniała, Częstochowska Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja, do Ciebie się uciekamy, o Maryja, Maryja. Słyszeliśmy wdzięczny głos, jak Maryja woła nas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Pójdźcie do mnie, moje dzieci, przyszedł czas, ach, przyszedł czas. Panie Jezu, w dniu poświęconym szczególnej czci Twojej i naszej Matce Maryi, klękamy przed jej cudownym wizerunkiem, zanosząc nasze modlitwy. Ufnij, że Maryja przedstawi je Tobie, a Ty je wysłuchasz. I powtarzamy: Przedstawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Przedstawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Aby Kościół Twój tak, jak ona, przepełniony był miłością do Ciebie. Przedstawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Aby Ojciec Święty cieszył się dobrym zdrowiem i całą opieką Matki Bożej. Aby rządzący naszym państwem kierowali je z mądrością, roztropnością i dobrem wszystkich obywateli. Przedstawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Aby dochowali Bogu wierności przez życie zgodne z Ewangelią. Przez wstawiennictwo Maryi, wysłuchaj nas, Panie. Aby nasze rodziny żyły w zgodzie i wzajemnej miłości. Aby parafianie przez nabożeństwo do Matki Boga wzrastali w wierze. Aby cierpiący nieszczęśliwi w Maryi znajdowali pomoc i obronę. Aby zawsze jak Maryja przyjmowali z pokorą wolę Bożą. Aby wszystkie matki strzegły miłości i świętości swoich rodzin. Aby kobiety oczekujące potomstwa poczęcie życie napełniało radością i optymizmem. Aby matki oczekujące dziecka mogły się cieszyć z narodzin nowego życia. Aby wszyscy potrzebujący pomocy znaleźli wyciągniętą do nich pomocną dłoń. Abyś wysłuchał wszystkich naszych prośb i dziękczynień, a szczególnie jako podziękowanie Panu Bogu za przeżyte 85 lat dla Danuty, z prośbą o potrzebne łaski, zdrowie, opiekę Matki Bożej Jasnogórskiej na dalsze lata życia i o potrzebne łaski dla niej i dla jej rodziny. Po Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko. Naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza,
Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. Maryjo Pani Jasnogórska, Módl się za nami. w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Świętego. Amen. I my też zgromadzeni poglądajmy Maryi, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy, czyste serca Bożej Matce, darujmy, ach, darujmy. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, Wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.